адпачынку шмат не бывае, але шматдзённае лайдацтва надакучвае. Таму, відаць, і кажуць, лепшы адпачынак змена дзейнасці. Падыміце руку, хто ўжо выбіраўся на прыроду ды рабіў шашлыкі. Бачу лес рук. І гэта мяне зусім не здзіўляе. Рамантыка траўня. Хутка і купальны сезон адкрыецца. У яго чаканні прапаную адкрыць тыдзень. Музычны. Самыя каларытныя беларускія кампазіцыі нам у дапамогу. Вы глядзіце нацыянальны хіт-парад, і я, Вольга Сацюк, рада вітаць усіх і кожнага. Сёння, як заўсёды, будзе цікава і нават па-сапраўднаму спякотна. Праўда, вымушана ахаладзіць запал некаторых заўзятараў такімі вось навінамі. З 5 артыстамі і, адпаведна, 5 кампазіцыямі давядзецца развітацца. Гэта тыя, хто набраў найменшую колькасць вашых галасоў. Такім чынам, на гэтым тыдні машам ручкай наступным выканаўцам. Гурт «Неруш». Да пабачэння. Там плавали два бобры, рано раненько ранню, синенько там плавали два бобры, рано раненько ранню, синенько там плавали два бобры. Яны плыли, выплывали, меж собою размовляли, рано раненько ранню, синенько меж собою размовляли, рано раненько ранню, синенько меж собою размовляли. Ой, дари-дари-дай-дари, дари-дари-дай-да, ой, дари-дари-дай-дари, дари-дари-дай-дай, ой, дари-дари-дай-дари, дари-дари-дай-да, ой, дари-дари-дай-дари. Добра раля раняя, да чым тая позняя. Вера Полякова. Развітваемся з надзеяй на хуткую сустрэчу. Позняй худобку пасуть. Добра жонка першая, ты чым тая другая. З першай жонкай дзетак меў, а з другой больш разумеў. Ой, ляцелі жураўлі, ой, ляцелі жураўлі, ды паселі на ралі, ды паселі на ралі. По лужкам, лужкам, лужкам разливалася вода. Гей-ли, гей да люли, разливалася вода. Гей-ли, гей да люли. Валерый Коняхин. І як-небудзь убачымся, пачуемся. Расстилалася трава. Гей-ли, гей да люли, расстилалася трава. Расстилалася трава. А у нас сёння масленица, прилетела ластовица, села, пала на жердочку, споглядала на весточку. А ці ёсць
гості нема, сам пан господар дома. Щодрий вечір, добрий вечір, сам пан господар дома. Алексей Хлястоў гэтым разам не атрымалася. Добрый вечер, щедрый вечер, добрый вечер. А ці гості нема, сам пан господар дома. Щодрий вечір, добрий вечір, сам пан господар дома. Ой, няма, ён поехал до млына. Щодрий вечір, добрий вечір, ён поехал до млына. Ой, няма, и он поехал до млына, до млына, до млына, и он поехал до млына. Ой, у полі три дубочки, ой, у полі три дубочки. Наталя Тамела, на жаль, але пакуль. Ой, у полі три дубочки. Таєчка, не таєчка, чудо, чудо, чудаєчка, чудо, чудо, чудачок. Там стояли кавалери, а на вулиці мовчок. Ой, у полі стояли, ой, у полі. Яны стояли, говорили, яны стояли, говорили. Таечка, не таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, чудо, чудачок. Там стояли кавалеры, а на улице молчок. Перший кажа, я люблю, перший кажа, я люблю. Таечка, не таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, чудо, чудачок. Там стояли кавалеры, а на улице молчок. Другий кажа, я возьму, другий кажа, я возьму. Таечка, не таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, чудо, чудачок. Там стояли кавалеры, а на улице молчок. Адпраўляем на заслужаны адпачынак нашых артыстаў. Няхай іх пяшчотнае майскае сонца супакоіць і настаноўчы лад настроіць. А ў наш гасцінны хіт-парадны дом я запрашаю чарговую пяцёрку шчасліўчыкаў. Хто каваў, маляваў, той у парозе стаіць. А хто гэта чакаў,
тавар стаіць. Пад яварам камень ляжыць, пад яварам камень ляжыць, пад яварам камень ляжыць. Там казачий коня пасе, там казачий коня пасе. Тара-тита-тита-тита, тара-тита-тита, там наклав огню і влёгся спать, наклав огню і влёгся спать, наклав огню і влёгся спать. Тара-тита-тита-тита, тара-тита-тита, там. Ой, рано раненько Сонечка заиграла. Оу-оу-оу. Ой, рано раненько Сонечка заиграла. Ой, рано, ой, рано, ой. Ой, рано, ой, рано, ой. Ой, рано, ой, рано, ой. А ранее Сонечка Ганулечка устала. А ранее Сонечка Ганулечка устала. Ой, рано, ой, рано, ой. Ой, рано, ой, рано, ой. Ой, рано, ой, рано, ой. Ганулечка устала, гусёлки погнала, а то ж не гусёлки, то шеры зазюльки. Летите зазюльки на моей матульке, на тясовые ложки, на новые подушки. Папа, давай, милый, посядем на порозе. Давай, милый, посядем на порозе. Расскажи, что ты чул у дорозе. Давай, милый, посядем на пороге, расскажи, что ты чул у дороге. Ой, я чужа такую новину. Ой, я чужа такую новину, что ты маешь малую дятину. Ой, я чужа такую новину, что ты маешь малую дитину. Ой, у лузе калина под калиной, дзяўчына. Ой, у лузе
ли, 100 рублей, знаешь ли? Ой, да, Валюшеньки, 100 рублей, знаешь ли? Ой, да, Валюшеньки, 100 рублей, знаешь ли? 100 рублей, 100 рублей, 100 рублей, 100 рублей. А девки с луга шли, 50, знаешь ли? Девки с луга шли, 50, знаешь ли? Ой, да, Валюшеньки, 50, знаешь ли? Ой, да, Валюшеньки, 50, знаешь ли? Не купились, не сварились, не купились, не сварились. Ой, да, Валюшеньки, не сварились. Ой, да, Валюшеньки, не сварились. Не купились, не сварились. Не купились, не сварились. Не купились и не сварились. Раскупились, посварились, раскупились, посварились. Ой, да, Валюшеньки, раскупились, ой, да, Валюшеньки, посварились. Ой, Троица Святая Богородица, ой, Троица Святая Богородица, что посеем, хаю все зародится, что посеем, хаю все зародится. Дапаможам новому дэсанту адчуць сябе ў нас як дома. Прыглядайцеся, прыслухоўвайцеся, выбірайце любімчыкаў і галасуйце. Яны вельмі чакаюць вашай падтрымкі. А вось і тых, хто гэтай падтрымкі дачакаўся. Па чарзе абвяшчаю імёны тых, за каго вы аддалі свае каштоўныя галасы. Такім чынам, новы хіт-парадны рэйтынг. На 10-й пазіцыі музычнага спаборніцтва размясціліся Ольга Рыжыкова і Тэа. Дарэчы, якраз такімі вось вясновымі днямі 4 гады таму Тэа прадстаўляў нашу краіну на конкурсе песні Еўрабачання. Гэта было здорава і незабыўна. У гэтым годзе будзем трымаць кулачкі за Мікіту Аляксеева. Нам за свайго прадстаўніка галасаваць нельга, дык давайце галасаваць за Тэа і Вольгу тут, у нашым спаборніцтве. На весну красну, а на весну красну, Боже милый, ради жита. Жита и пшеницу, жита и пшеницу, Боже, всякую пашницу.
Боже милый, а у печи припек, а у печи припек, а у печи припек, Боже милый, на столе светет. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. У дзясятку лепшых трапіла Людміла Ісупова. Віншуем, Людміла, са сваімі валачобнікамі сёння 9-я. Хто такія валачобнікі, спытаеце вы? Пра што ці каго яна спявае, задаюцца пытаннем тыя, хто песню яшчэ не чуў. Глядзіце, слухайце, пра ўсё даведаецеся. Волочобники волочились, волочились, обмочились. Яны шли, кладочки клали, кладочки клали, мостки мостили, мостки мостили, переходили. У богатый дом яны шли. День добрый тому, кто в этом дому. Ты спишь, ляжешь, добрый хозяин, с детками дробными, с молодой женой. Коли спишь, ляжешь, ну дай Бог с тобой. А не спишь, ляжешь, ты гукай со мной. А коли не спишь, погляди в окно. А что там на дворы деется? Уся проява проявилась, уся проявилась, сама церковка становилась. День добрый тому, кто в этом дому. Ты спишь, ляжешь, добрый хозяин, с детками дробными, с молодой женой. Коли спишь, ляжешь, ну дай Бог с тобой. Коли хочешь дарить, у хату зови, ты неси дары. Начинальничку 40 яєчок, а подхватничкам по десяточку. А у Михалуши горькая доля, Жанка не люби, ты не целуй, что не поцелуй, ты назад верни. Алена Грышанова відавочна знайшла сваю нішу і свайго слухача. Пра сонейка ды месяц спявае артыстка. Рамантычны тандем склалі гэтыя нябесныя аб'екты. Адчуйце атмасферу таямнічага космаса разам з Аленай Грышанавай, у якой сёння 8-е месца. Сонейка ды месяц понад лесом ходят, хлопец на дзяўчыны, што вечара ходзіць. Не так дзяўчыны, як да яе хаты, стукне у акенца, каб не чула маці. Не так дзяўчыны, як да яе хаты, стукне у акенца, каб не чула маці.
Наталя Камісарова здзіўляе сваёй непрадказальнасцю. То яна амаль у лідарах, то толькі 7-е месца займае, як здарылася на гэтым тыдні. Не ведаю, чаму такое здараецца, але галоўнае, Наталя Камісарова па-ранейшаму з намі. Слухаем і атрымліваем асалоду. Зелене листя, білі каштани, зелене листя, білі каштани, зелене листя, білі каштани. О, як же сумно, як вечір стане, зелене листя, білі каштани. О, як же сумно, як вечір стане, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно. Любила хлопця, забуть і трудно, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно. Любила хлопця, забуть і трудно. Любила хлопця 1,5 року, любила хлопця 1,5 року, любила хлопця 1,5 року, поки не знали вороги збоку. Любила хлопця 1,5 року, поки не знали вороги збоку. А як узнали, розшобітали, а як узнали, розшобітали, а як узнали, розшобітали. Дай Бог вони, щоб щастя не мали, а як узнали, розшобітали. Дай Бог вони, щоб щастя не мали. Арт-гурт «Беларусы» традыцыйна амаль у залатой сярэдзіне нашага рэйтынга. Пасля 3 дзён вольных ад працы, гучных, вясёлых, актыўных, цішыня і спакой падаліся вам, сябры, зусім не лішнімі. Асабіста я вас разумею і падтрымліваю, як, дарэчы, і беларусаў, якіх я сёння запрашаю заняць 6-ю прыступку. Тихий вечер на дворы, соловейка у гаи, трели рассыпает. Каля верба ля воды, ходить хлопец молодый, дзяўчыну чакае. Каля верба ля воды, ходить хлопец молодый, дзяўчыну чакае. Зайшло сонце за лясок, вийшов місяць за ранок, зорка засвятила. Стоїть хлопець у бяде, а дівчина всьо ніде, я вже розлюбила.
хлопчина над водой, под зеленою вербой яму крыл настала. А дзяўчына падышла, ціха хлопца абняла і пацалавала. А дзяўчына падышла, ды пацалавала. Пятае месца Дмітрый Карась і Сергей Славянскі. Гэта той самы выпадак, калі вынік зусім нядрэнны. Але і ад больш высокай пазіцыі, паверце, дуэт не адмовіцца. Перакананыя вы, шаноўныя прыхільнікі, у стане і цуд здзейсніць. Дык дакажыце гэта. Капаў крынічэньку нядзеленькі дзве, любіў казак дзяўчыноньку, людзям не сабе. Ой, жаль, не памалу, любіў дзяўчыну змалу, любіў дзяўчыну змалу, любіў, да не ўзяў. Ой, жаль, не падужаў, любіў дзяўчыну дужа, любіў дзяўчыну дужа, любіў, да не ўзяў. А ўжо стою крынічэнькі, чапіцы вядро, а ўжо ж тую дзяўчыноньку высватаў Пятро. Ой, жаль, не памалу, любіў дзяўчыну змалу, любіў дзяўчыну змалу, любіў, да не ўзяў. Ой, жаль, не падужаў, любіў дзяўчыну дужа, любіў дзяўчыну дужа, любіў, да не ўзяў. Крынічэнькі арлы ваду п'ють, а ўжо тую дзяўчыноньку да шлюбу вядуць. Ой, жаль, не памалу, любіў дзяўчыну змалу, любіў дзяўчыну змалу, любіў, да не ўзяў. Ой, жаль, не падужаў, любіў дзяўчыну дужа, любіў дзяўчыну дужа, любіў, да не ўзяў. Адзін вязе за ручэньку, другі за рукаў, трэці стаіць горка плача, любіў, да не ўзяў. Ой, жаль, не памалу, любіў дзяўчыну змалу, любіў дзяўчыну змалу, любіў, да не ўзяў. Ой, жаль, не падужаў, любіў дзяўчыну дужа, любіў дзяўчыну дужа, любіў, да не ўзяв. Соло! Лай-ла-ла-ла-лай, лай-ла-ла-ла-лай, лай-ла-ла-ла-лай. Можа, ўжо і не новыя, затое шчаслівая вышыванка ў кейсе. Напэўна, некай магічнай сілай валодае вышыты на ёй руплівымі рукамі арнамент. Што і казаць, пашанцавала дзяўчыне. І з песняй пашанцавала, і з адзеннем трэндавым, але галоўнае, за адданымі класнымі прыхільнікамі. Кейсі, хутчэй на сцэну, зачакаліся ўсе ўжо. Вечорами золоком аж до ранку вышивала девчина вышиванку. Вышивала девчина, вышивала чорную и червоную нитку слала. Вышивала девчина, вышивала чорную и червоную нитку слала.
я вечером на гулянку, подару я милому вышиванку. Даси мой соколику час кохання, хай согреє сердечко для кохання. Здавалася, нішто і ніхто не здольнае змясціць арт-гурт «Багаж» з лідарскай пазіцыі. На працягу многіх тыдняў музыкі атрымлівалі хіт-параднае золата. Таму, калі мінулым разам яны ўзялі серабро, я палічыла гэта выпадковасць. Але не, на гэтым тыдні гурт змясціўся яшчэ ніжэй, на 3-й радок. Так, ведаеце, можна і ўвогуле. Не, пра дрэннае не будзем думаць нават. Слухаем арт-гурт «Багаж» і галасуем. Поехал Иисус с дому жениться, прилетел голубь, оживившийся, приехал Иисус, оженившийся, стрела мамочка спал дорожешки своего сынка солодким венцом, своего сынка солодким венцом, а невесточку не закрутошкой. Ой, дай, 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 ой, дай, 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 ой, дай, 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 ой, дай, дай, дай. Заяўкай на перамогу выходзяць на нашу імправізаваную сцэну Леся Кодыш і Слава Нагорны. Ужо не першы тыдзень дуэт займае другую пазіцыю. Яшчэ адзін крок і артысты ў дамках. Паглядзім, што новы тыдзень ім прынясе. А пакуль Леся Кодыш і Слава Нагорны другія. Соловей в саду спявае, як на дуцы грае. Аддай мяне, моя маці, дзе хораша ў хаце, дзе завіцы, як сястрыцы, свякроўка, як маці, дзеці веры маладыя любяць жартаваць.
Стрічка дротяная высоко взлетает, сорочечка полотняна у тела улипает, сорочечка полотняна у тела улипает, фартушина вышивана, от слез не всыхает, фартушина вышивана, от слез не всыхает. Соловей в саду спяває, як на дуці грає. Отдай мяне, моя маті, де хороша в хаті. Перад тым, як абвясціць пераможцу, давайте ўзгадаем расклад гэтага тыдня. На весну красну, на весну красну, Боже милый, родишь. На 10-м месцы Вольга Рыжикова і Тэа. Жито и пшеницу, жито и пшеницу, Боже, всякую пашницу. Волочобники волочилися, волочилися, обмочилися. Яны шли, кладочки клали, кладочки. 9-я позиция у Людмилы Исуповой. Мостки мастери переходили, у богатый дом яны шли. День добрый тому, кто в этом дому. Ты спишь, ляжешь, добрый хозяин, с детками дробными, с молодой женой. Коли спишь, ляжешь, ну ты Бог с тобой. Алена Гришанова на гэтым тыдні 8-я. Что вечора ходить, не дать дзяўчыны, як да яе хаты, стукне у акенца, каб не чула маці. Не дать дзяўчыны, як да яе хаты, стукне у акенца, каб не чула маці. Зелене листі, білий каштани, зелене листі, білий каштан. 7-е месца займае Наталя Комиссарова. Білий каштани, о, як же сумно, як вечір стане. Тихий вечер на дворы, соловейка у гаи. Арт-гурт «Беларусы» 6-я. Каля вербу ля воды, ходить хлопец молодый, дзяўчыну чакае. Каля верба ля воды, ходить хлопец молодый, дзяўчыну чакае. Капаў крыніченьку нядзеленькі дзве. Любіў казак дзяўчыноньку, людзям не сабе. Ой, жаль, не На 5-м месцы Дмитрий Карась и Сергей Славянский. любіў, да не взял. Ой, жаль, не подужал, любіў дзяўчыну дужа, любіў дзяўчыну дужа, любіў, да не взял. Вечорами золоком аж до ранку вышивала дзяўчына, Кейсі на гэтым тыдні 4-я. вышивала дзяўчына, вышивала чорную і чырвоную нитку слала. Арт-гурт «Багач» сёння атрымаў бронзу. Прилетел голубь, оживившийся, приехал Ясю, оженившийся. Соловей в саду спявае, як на дуці. На другім месцы Леся Кодыш і Слава Нагорны. Моя маті, де хороша в хаті, де
Ну, а найбольшую колькасць галасоў ад удзячных слухачоў атрымала Валерыя Шманай. Запрашае на сцэну выканаць песню-пераможцу. Слухайце з асалодай. Нагадаю, падтрымаць удзельнікаў хіт-парада можна і трэба на сайце www.tribelaruсь.by. Спасылка на галасаванне ёсць у групе «Нацыянальны хіт-парад» у ВКонтакце. Галасуйце, прапануйце і змагайцеся за сваіх. У нас на сёння ўсё, а для вас усё толькі пачынаецца.